Радуе тое, што кніг па-беларуску, у тым ліку для дзяцей, з'яўляецца ўсё больш і больш. Сапраўды так натхнілася, што вырашыла вывучыць шведскую мову. Памятаю, як я чытала пра ўсе тыя булачкі, цефцелькі, і аблізвалася. Не захочацца табе напісаць працяг мумітроля. Я яе сачыніла, і яна потым ганарар гэты атрымала. Сумнаватыя нейкія. Ой, агонь. Вітаю ўсіх, хто зараз з намі. Нашы шчырыя вітанні ў эфіры праект «Меркаванні» на добрым канале. У студыю мы запрашаем цікавых гасцей, экспертаў і вядзём актуальныя гутаркі. І сёння адна з такіх. Меркаванні сёння будуць, мне здаецца, такія лёгкія. Пашукаем, што ж рознага можа быць паміж шведскімі казкамі. Гэта ўжо так спойлер будзем казаць, бо ў нас сёння ў гасцях паэтэса, перакладчыца Алеся Башарымова. Алеся, вітаем вас. Добры дзень. Вельмі цікава будзе размова, гэта сапраўды. І вы сёння і нас з Сергеем, і нашых гледачоў гатовы запрасіць у цудоўны свет казак і свет перакладаў. Сапраўды, з аднаго боку тэма вельмі лёгкая, і мы таксама гатовы адпраўляцца ў гэты казачны свет. З другога боку, вельмі актуальная, таму што размова ідзе пра пераклады на беларускую мову. Гэта вельмі запатрабавана сёння. Як вы адчуваеце, запатрабавана? Ну, людзьмі, которые чытаюць па-беларуску, вядома, гэта запатрабавана. Вядома, што параўноўваць літаратуру, якая выходзіць у нас па-руску, або нават прадаецца, у тым ліку, которая выпускаецца ў Расіі і прадаецца ў нас, гэта проста неба і зямля па колькасці найменняў кніг і накладаў. Але радуе тое, што кніг па-беларуску, у тым ліку для дзяцей, з'яўляецца ўсё больш і больш у нас у Беларусі. Шведская мова, вельмі цікавы выбар. Я, наколькі ведаю, гэта выбар быў яшчэ і цікавы тым, што спачатку была выбрана кніга, якую перакладаць, а потым ужо мова. Так, гэта было так. Я ніколі раней не магла падумаць, што я ўвогуле буду займацца перакладамі, таму што з ангельскай мовы ў мяне было не вельмі добра. Але у свой час, калісьці Васіль Сёмуха, светлай памяці, натхніў мяне на тое, каб увогуле паспрабаваць перакладаць. Я тады ведала толькі ангельскую мову, але спрабавала там неяк нягегла перакладаць Емілі Діккенсон. Ужо потым я сутыкнулася з кнігамі Туве Янсен. Я ў дзяцінстве чытала толькі «Чарадзею капялюш» па-руску. І я думала, што гэта проста толькі адна кніга пра мумітроляў. А потым у студэнцтве мой сябра чытаў мне па тэлефоне ўрыўкі з іншай кнігі «Чарадзейная зіма» пра мумітроляў. І гэта сапраўды было штосьці такое вельмі чароўнае. Я вельмі захапілася гэтым творам і потым пачала шукаць усё пра аўтарку Туве Янсен, усё пра гэтыя кнігі. І сапраўды так натхнілася, што вырашыла вывучыць шведскую мову. І амаль адначасова я пачала спрабаваць перакладаць гэтыя кнігі. Зразумела, потым рэдагавала зноў і зноў, і ў выніку у мяне атрымалася, я пачала перакладаць мумітроляў. Вось дагэтуль кнігі працягваюць выходзіць, і спадзяюся, што ў канцы гэтага года яшчэ 2 мумі-кнігі выйдуць. А колькі ўжо выйшла? Пакуль выйшла 5 кніг. Яны выходзяць вельмі рэдка. Першую кнігу пераклала Наста Лабада, другую мы разам, і потым ужо я перакладаю гэтыя кнігі. А ўвогуле 7, здаецца? Увогуле іх 9. 9. Гэта акрамя такіх кшталту такіх кніг карцінак такога вялікага фармату, у которых на кожнай старонцы каляровыя ілюстрацыі практычна на ўсю старонку. Да гэтага кніг яшчэ не хутка, я думаю, дойдзе, тому што планаў перакладчыцкіх у мяне яшчэ шмат. Гэта кніга называецца «Звяры, якіх ніхто не бачыў, апроч нас». Давай мы таксама з тобой паглядзім. Такія цудоўныя.
А вось як вы адчуваеце, можа быць, вы гэты фідбэк дзесьці бачыце, калі сустракаецеся з дзеткамі, вось як яны? Так, Такія звяры тут? фідбэк часцей за ўсё мне прыходзіць неяк вось у пастах, у нейкіх допісах людзей, там хтосьці мяне адзначае і пішуць, як падабаюцца гэтыя кнігі дзеткам. Сапраўды, вось і былі водгукі на звяроў добрыя, і на Карлсону, і раней даўней выходзілі кнігі вось «Снежны чалавек» у Мінску, гэта вось кнігазбор, Юніпак гэта выпускаў, і кнігазбор, по-моему, выпускаў кнігу, вось там на паліцы ёсць «Найлепшы спевак у свеце». І людзі дасылаюць фота, як іх дзеткі чытаюць гэтыя кнігі. Это вельмі прыемна. Я тады, вось, калі аўтар жывы, то я перасылаю паглядзець, парадавацца. Вось, на жаль, Ульф Старк, напрыклад, ён некалькі гадоў таму памёр. Вось, і ўжо ён не пабачыў, не парадаваўся таму, што пераклад ёсць, але жонка яго, удава, яна вельмі цешылася і крыху дапамагала мне таксама з перакладам. Цудоўна. Значыць, вы перакладаеце з арыгінала, так? Безумоўна, канешне, як яшчэ. Ну, я думала, што вы, магчыма, перакладаеце, ну, можа быць, з іншых кніг, а вы для гэтага вывучылі шведскую мову спецыяльна. Так, адмыслова для мумітроляў, для твораў Туве Янсен я вывучыла шведскую. Хаця яна фінская пісьменніца, але яна шведскамоўная, яна пісала, размаўляла па-шведску. Ну, там фінска-шведская, там фінляндска-шведская мова яшчэ называюць. Там ёсць крыху свае нейкія такія моманты, але, в прынцыпе, яна вельмі блізкая да той шведскай, якая ў Швецыі. Ну, шведы даволі шмат валодалі фінамі. Так. Там даволі складаная гісторыя. Ну, маці са Швецыі родам, а бацька вось шведскамоўны фін. Ну, кнігі вельмі цудоўныя, такая фантасмагорыя, яны напісаны былі, наколькі я памятаю, першае, ці 47-й, ці 48-й год выданне такое было. Ну, ось я такое выданне памятаю, гэта ваенны час, і, відаць, яна хавалася, вось гэтая першая кніга, гэта было вось маё адчуванне. Гэта хавалася з таго вось свету, які быў там, гэтай ваеннай, у нешта незвычайнае, казачнае, фантасмагорыя. А потым гэтыя кнігі ператвараліся з кожнай кнігай у менш дзіцячую, менш фантасмагору, нешта такое ўжо такое больш жорсткае. Дарослая. Не жорсткая, я б сказала, а больш такое, менш нейкай такой летняй радасці дзіцячай і больш нейкай такой меланхоліі дарослай, нейкай філасофскай нават. Ну так. Вось, і сапраўды, калі першыя кнігі можна параіць сапраўды як нейкія казкі, прыгоды дзецям, там гадоў 10-12, вось дакладна, можа і раней таксама, а ўжо з чарадзейнай зімы прыблізна гэта ўжо для ўсё больш і больш старэйшага ўзросту і дзяцей, і для дарослых таксама. То бок дарослым таксама вельмі здорава чытаць яе кнігі, і вельмі шмат людзей, якія з радасцю проста чытаюць і водгукі пішуць і проста любяць вельмі моцна гэтыя гісторыі. Але, напрыклад, апошнія кнігі вось дзеткам школьнага ўзросту, ну, хіба што ў старэйшых класах, напэўна, гэта ім сапраўды пойдзе, і яны змогуць нешта. Ну так, мне здаецца, што ўжо зусім так не казачна, неяк так больш як фэнтэзі, ўжо неяк больш да таго. Не зусім фэнтэзі, это ўсё ж такі больш пра такія вось нейкія роздумы таго, хто прайшоў праз штосьці ў жыцці, у каго рэальна ёсць жыццёвы нейкі досвед, і гэта можа зразумець толькі чалавек, у каго ўжо ёсць сапраўды такі досвед. Жыццёвы нейкі вось праз нешта важнае, хто прайшоў. Вось, таму это ўжо для старэйшага ўзросту. Ну, гэта такія рэчы. І дзякую у любым выпадку за ваша меркаванне. У нас ёсць таксама вось сваё нейкае ўспрыяцце. Гэта важна, што мы гэтымі меркаваннямі дзелімся. А вось, Алеся, я яшчэ хачу вам такое пытанне задаць. Вось гэты казачны свет, мне падаецца, вось
паэты, пісьменнікі дзіцячыя, яны захоўваюць ўсё жыццё, вось нешта ў сэрцы такое, шмат у сэрцы ад дзяцей, бачаць іх свет, бачаць іх праблемы, адчуваюць. А вось як у перакладчыкаў, мне падаецца, што прыкладна гэтак жа, каб адчуць і пісьменніка, і дзіця, гэта вось трэба таксама захаваць у сэрцы дзяцінства. Гэта вельмі вялікая тэма, насамрэч, і я не бяруся казаць за ўсіх пісьменнікаў-перакладчыкаў, за сябе магу сказаць, што у мяне ўвогуле ёсць такая тэорыя, што у кожнага чалавека, напэўна, ёсць нейкі свой унутраны ўзрост, і вот я з дзяцінства адчувала, што дзяцінства, вось нейкае такое зусім юнае юнацтва, вось гэта нейкі мой ўзрост, які вот менавіта там я вот была, і то, што я нясу сабе, гэта вось яно. І таму, напэўна, мне і адгукаюцца тыя людзі, у каго вось гэта таксама захавалася. Адпаведна, вось Туве Янсен, я адчуваю вось нейкую такую еднасць у гэтым з ёй, гэтак і іншыя аўтары, у тым ліку і паэты, дарослыя паэты, не дзіцячыя, такія як Вернер Аспенстрем, якога таксама я перакладаю. Вось, таму сапраўды вось гэтае адчуванне дзяцінства і таго, што гэта не проста нешта такое павярхоўнае, а менавіта штосьці глыбокае, вось гэта адчуванне нас яднае. А вось як вы прыйшлі да таго, каб пашыраць колькасць аўтараў, вось потым з'явіліся і аўтары для дарослых, вось вы таксама нам кнігі... Можа спачатку пра Карлсона запытацца, цікава вось, як перайшлі на Карлсона, бо гэта, дастаткова так цікавая рэч. Карлсон вельмі папулярная у нас. Так. Але не вельмі папулярная, наколькі я ведаю, у Швецыі. Ёсць такое, кажуць часам пра гэта, што сапраўды з кніг Астрид Ліндгрен Карлсон гэта не самая папулярная кніга, бо герой Карлсон лічыцца антыгероем, і гэта кепскі прыклад паводзінаў. Вось, людзі не зважаюць на гэтую іронію аўтаркі нейкую і на тое, як яна падае гэта. Таму неяк у нас у Беларусі і ўвогуле на постсавецкай прасторы, я думаю, што гэтая гісторыя неяк успрынялася з гумарам такім. З гумарам сапраўды. Вось, і полюбілася больш дзецям. Тым не менш, і ў Швецыі ёсць людзі, которые фанацеюць за гэтай кнігі нават. Так вось я і маю на ўвазе, што які пераход да гумару практычна з філасофіі мумітроляў да з гэтай кнігі гісторыя вельмі простая. Звычайна, вось кнігі неяк мяне знаходзяць самі, але ў гэтым выпадку мне прапанавалі перакласці ўсе 3 кнігі пра Карлсона. Вось, і, ў прынцыпе, я пагадзілася, таму што лічыла, што нам трэба, каб беларуску быў увесь трохтомнік гэтых гісторый. Я ў дзяцінстве вельмі любіла сама гэтую кнігу, чытала, і асабліва, калі памятаю, вось, як я чытала пра ўсе тыя булачкі, цефцелькі, і аблізвалася, і радавалася, што вось у іх так весела, і што вось яны могуць разам лётаць на дах, нейкія прыгоды перажываць. Гэта кніжка дзяцінства, якую я перачытала шмат разоў, таму, канешне, я адразу пагадзілася перакласці. І вельмі яна лёгка, плаўна перакладалася, хаця там шмат такіх вось нейкіх моўных гульняў цікавых, нейкія цікавыя слоўцы, якія мне давялося прыдумляць, і гэта таксама... Здаецца, у мумітролях таксама ж трэба перакладаць там... Наколькі я ведаю, нават вось ты ўсё ж не перакладала некаторыя рэчы, которые можна было перакладаць як прозвішчы, імёны, там гэта сама, яны там маюць паходжанне ад шведскага даволі цікавае. Так, там ёсць розныя імёны, там дзе тут трэба ўзважваць розныя рэчы, то бок наколькі гэтае імя само па сабе, нават вось калі ты не надаеш яму нейкага вось значэння наўпрост, наколькі яно гучыць, бо самі гукі яны могуць таксама вось пра нешта сказаць, нейкае ўражанне ад героя. Напрыклад, снус-мумрык ёсць у прынцыпе значэнне, снус табака, тытунь, вось это, который нюхаюць менавіта. І мумрык это такой вось вельмі дыялектны слоўцы пра нейкага такога дзіўнага дзядочка, вось. То бок дзядочак, які нюхае табаку. Але, як я разважала, што снус-мумрык і так. Ангельскай мовы таксама не было ж перакладаў, не толькі ты не рабіла гэта. Там было
Снувкін, ну, то бок трошки яны там змянялі. Вось. І, значыць, ён і так курыць гэтую люльку, і ты гэта ў вобразе не згубіш. Усё адно ягоны вобраз застанецца такім, затое вось само гучанне імя я вырашыла пакінуць, тому што яно такое, ну, вельмі яму пасуе, як гукі. Але ёсць імёны, которые я перакладала, таму што, ну, іх калі нават пакінуць наўпрост, яны абсалютна ні пра што не скажуць нашаму чытачу і будуць гучаць вельмі дзіўна. Напрыклад, гэта тычыцца такога звярка хапатунчыка. Па-руску вось многія знаёмыя з кнігамі пра мумітроляў, гэта шнырёк у іх перакладзена. Вось. А па-шведску гэта гучыць як «роддюрет». Нам гэта абсалютна ніяк не гучыць, мы ніякіх асацыяцый з гэтым не маем, а перакладаецца гэта наўпрост. Гэта таксама слова з дыялекту ось якраз фінска-шведскай мовы. «Родда» — гэта дзеяслоў, які абазначае мітусіцца і нешта хапаць і губляць адразу, забывацца, і потым ты не можаш знайсці, то бок вось такі вось вобраз вялікі. І вось я доўга перабірала розныя сінонімы да гэтага слова мітуслівы, каб усё гэта аб'яднаць і, значыць, каб прыдумаць гэта імя. Вось атрымалася хапатунчык хапатлівы, хтосьці, хто вось сапраўды за нешта хапаецца і губляе. Ага, а у мне такое пытанне. А вось для мяне, напрыклад, пра дзяцінства гэта Пепі доўгая панчоха. І таксама вось гэта ж цудоўны аўтар, гэта ж цудоўная аўтарка. А вось у гэтым накірунку ёсць нейкія задумы? Піпі доўгую панчоху якраз нядаўна пераклала Алена Казлова. Таксама вось выйшлі зараз 2 кнігі, і на восень, наколькі я ведаю, чакаецца 3. Гэта таксама тое ж выдавецтва Папуры выдавала. Вось я вельмі рада, што яны ўзяліся за такую вось добрую дзіцячую літаратуру, рабіць пераклады на беларускую мову менавіта. Спадзяюся, будуць працягваць з гэтым. Тыя кнігі, пра якія мы гаворым сёння, гэта дзіцячая класіка. Ужо некалькі пакаленняў вырасла на гэтых цудоўных кнігах. Вось вы чытаеце гэтыя творы настолькі уважліва, як, я думаю, бадай ніхто. Як вы, Алеся, адчуваеце, яны на сённяшні дзень, у сённяшніх рэаліях не губляюць сваёй актуальнасці? Сёння у дзетак з'яўляюцца розныя гаджеты, яны імі карыстаюцца ледзьве там маленькія, адразу ведаюць, як там абыходзіцца з планшетам і гэтак далей, інтэрнэт. Вось тут няма гэтых рэалій, наколькі вось не згублена актуальнасць, на ваш погляд? На мой погляд, актуальнасць не згублена, бо ўсё адно дух дзяцінства, усе гэтыя прыгоды, што мы перажываем, яны ўсе застаюцца з намі. І акрамя таго, дзеткам і цікава, і карысна, я думаю, знаёміцца з тым светам, які быў калісьці. Гэта вось нават наводзіць на нейкія пытанні. Дзеці ж любяць задаваць пытанні, чаму так, чаму гэтак. І гэта прымушае і бацькоў штосьці пашукаць. Вось. І зразумела, што добра, калі з'яўляюцца і новыя кнігі з актуальнымі нейкімі рэаліямі, рэчамі, але і старыя кнігі, яны вельмі шмат даюць і ў плане нейкага вось такога духу, нейкае знаёмства з вопытам агульным для ўсіх дзяцей, плюс з вопытам, які быў калісьці даўней у людзей. І нават нейкія дэталі, якія, ну, скажем, можа быць, яны не важныя, але яны вучаць таму, што чалавек шукае інфармацыю, ён цікавіцца і ён хоча знайсці нешта. Напрыклад, у кнігах пра Карлсона быў вельмі цікавы момант, на які можна было б не звярнуць проста ўвагі, але вось я просто даведалася гэты факт, і як бы ён нібыта нічога мне не дае, але тое, што я прайшла праз гэты пошук, ён неяк мяне ўзбагачае. Напрыклад, там структура кватэры аказалася такая, што у іх 2 дзвярэй у кватэру, і гэта было звычайна, то бок дамы былі такія, на некалькі паверхаў яны, і там адны дзверы ў кватэру галоўныя і адны чорныя. То бок гэта не проста вось хата нейкая, дзе там уваходныя дзверы галоўныя і чорныя, а менавіта ў кватэры вось так зроблена, што можна прайсці на кухню, можна прайсці вось у калідор, і як бы это ў звычайным вось такім вось доме на 4 паверхі. А хто з замежных аўтараў, можа быць, таксама са шведскіх, дзіцячых, вось таксама вас натхняе менавіта сучасных, і вы б хацелі зрабіць такі пераклад? Менавіта з сучасных,
Ну, зараз, вось, на жаль, вось, Ульф Старк, які памёр ужо, на жаль, ён вось нядаўна мяне натхніў на гэтую кнігу. Это вось некалькі гадоў таму мы з выдавецтвам «Коска», якое, дарэчы, вось менавіта на дзіцячую літаратуру перакладзе са шведскай мовы спецыялізуецца. Вось, і мастачка, ілюстратарка Лінда Бундас, там фінская, і яго вось вершы, вось гэтай дзіцячыя, але прытым філасофскія, яны мяне моцна натхнілі, і я вельмі хацела выдаць гэтую кнігу, сродкаў на гэта не было, таму мы збіралі гэта цэлай талакой на краўдфандынгу, вось абвясцілі збор. Гэта было складана, цяжка, але дзякуй чытачам, дзякуй тым, хто падтрымаў, мы гэту кнігу выдалі, і вось яго творы і іншыя творы, прозы шмат пісаў дзіцячы, вось яны мяне натхняюць у тым ліку. Вось, але зараз я вось менавіта у планах маіх працягваць працаваць з Туве Янсен з творамі і дзіцячымі, і дарослымі, бо яна і дарослыя раманы пісала. Вось, і таксама перакладаць паэзію. Вось зараз Вернера Аспенстрама актыўна перакладаю. Вось, якраз мы прыйшлі да тэмы, а Сергей ўжо гартае кнігі якраз для дарослых. Паэзія – гэта вельмі цікавая рэч для мяне. Праўда, я пішу заўсёды і кідаю, і ніколі да вершаў не вяртаюся. У цябе ёсць і свае вершы, мы да іх таксама вернемся. А вось выбар менавіта такіх вершаў, такіх менавіта аўтараў, такие, ну, здаецца мне, маркотныя, ну, не маркотныя, ну, сумнаватыя нейкія. Ой, агонь. Ён не сумнаваты, ён вельмі цікавы паэт, і ён адзін з сапраўды самых значных паэтаў Швецыі 20 стагоддзя, але пра яго не ведаюць у нас вельмі шырока, і ў Швецыі таксама. Я не ведаю, наколькі ён вядомы ў параўнанні з Тумасом Транстрёмерам, які атрымаў Нобелевскую прэмію. Вось тут ёсць кніга таксама з перакладамі Тумаса Транстрёмера, тут некалькі перакладчыкаў працавала над ёй, некалькі там маіх вершаў, я там для некаторых рабіла падрадкоўнікі для некаторых з перакладчыкаў. Вось. І вось Вернер Аспенстром, ён, в прынцыпе, лічыцца ўзроўню Тумаса Транстрёмера. І як я яго сустрэла, ну, калісьці мне сустрэўся адзін яго верш, я яго паспрабавала перакласці, ён мяне зачапіў, але я на той момант была яшчэ не гатовай паэзію перакладаць, гэта было дзесьці ў пачатку майго перакладчыцкага шляху, і як бы ён мне не запомніўся, таму што мая спроба была няўдалая. Але потым, некалькі гадоў таму, напярэдадні стагоддзя Вернера Аспенстрема, мне проста ў стужцы пачалі трапляцца яго вершы, і адразу з першага ж верша яны мяне вельмі моцна зачапілі, яны мяне вельмі моцна адгукнуліся сваёй такой вось вобразнасцю і сувяззю з прыродай, і вось нават не ведаю чым, вось, ну, штосьці такое ёсць агульнае, значыць, у нас, раз мне яны так адгукнуліся. І я пачала перакладаць гэтыя вершы, я потым пачытала некалькі яго зборнікаў, і вось менавіта тыя вершы, што мне трапляліся, яны былі са зборніка «Літання». Вось гэта арыгінальная кніга, якая выйшла ў 52-м годзе. Я вырашыла перакласці гэты зборнік, і на гэтым не спыніцца. Вось зборнік выйшаў у 19-м годзе. І зараз я скончыла пераклад яшчэ аднаго яго зборніка і хачу потым выдаць, ну, яшчэ адзін як мінімум. Вось зараз планую «Снегавую легенду» выдаць яго. Сергей, а ты так гартаеш кнігі, вось толькі што нават зачытаўся, а ты прачытай усім, што табе толькі што спадабалася. Ну пару радкоў, я ведаю, што у цябе добра гэта атрымліваецца. Ну, не ведаю. Алеся, што вы нам парэкамендуеце? А вось гэтыя паперкі, гэта самыя вашы любімыя, да? Не, напэўна, гэта я, можа быць, на нейкім выступе рыхтавалася і хацела вось мне гэтыя вершы. Ну, адразу адчыняеш элегія. То есть, ну, нешта такое. Я адчыняю першыя дзверы. За імі вялікі, заліты сонцам пакой. Цяжкая машына праязджае вуліцай, так што калоціцца посуд. Ну, я не магу зачытаць так, як я
чытаю ўпершыню. Я мяркую, што чытаць павінна перакладчыца і аўтарка. Элегія. Дажджом змывае горад, яго званіцы і вежы. Дажджом змывае горад і жыхароў змарнелых. І ты мяне пакінеш, мяне і маю роспач. Вадою некранутая, узнясешся над вадою, ластаўкаю цёмнай. А у вас таксама элегія, да? У вас абодвух элегія. Так, атрымалася так. А ўсё ж, што было раней? Свае ўласныя вершы, бо яны ёсць, вось «Расамаха» ёсць выданне менавіта тваіх уласных вершаў, альбо пераклады. Што ты пачала раней рабіць? Магчыма, яшчэ не прафесійна, але што раней? Вершы былі раней, пісаць я пачала нешта такое сачыняць, спрабаваць, і ў асноўным гэта былі вершы з таго часу, як пачала пісаць. Вось, пісала, там спачатку я па-руску пісала, нейкія такія дзіцячыя вершыкі, там і ў класе ўсім пісала. Все просили, мне звонили, давай сочини, потом нават одна одноклассница позвонила, давай мне сочини, каб я ў газету даслала по своим именем и гонорар атрымала. Як цудоўна. А я такая сціплая дзяўчынка, вот я ее сочинила, и она потом гонорар гэта атрымала. Вось, карацей, прыгоды былі. Ну, а ў 12 гадоў ужо я зразумела, што штосьці сур'ёзнае хацелася пісаць, і неяк натуральна атрымалася, што по-беларуску пачала я пісаць. Вось, і публікавацца амаль адразу ж пачала там у газетах там «Раніца». Вось, потым зборнікі выходзілі, там таксама на палічцы можна будзе паглядзець. Такія калектыўныя зборнікі там нейкіх конкурсаў паэтычных. Вось, але сваю кнігу я выдала толькі летась і сабрала там творы за гадоў 15, по-моему. Там з 2004 по 2018 гады там нейкі паназбірала вершы, каб атрымалася такая цэльная кніга, вось, выбранага чагосьці. У мяне доўгі час быў перапынак у творчасці, вельмі рэдка нешта пісалася сваё, і вось тады я актыўна якраз такі і перакладала. І зараз, дзякуй Богу, зноў вершы пішуцца, зноў пачалі пісацца, і я і перакладаю, і пішу, вось, наколькі магу актыўна. «Расамаха», вось цікавая назва, для Беларусі незвычайная. У нас больш там ці куніца, куніца малая. «Расамаха» нешта кунічнае, наколькі я памятаю. Хаця першае ў мяне гэта самая «Расамаха». Першае, заўсёды гэта стужкі, гэта з карыкатур. Я іх так больш коміксаў. «Расамахе», ой, я нават не памятаю, такі дужы мужик, заўсёды ў яго нешта там рвецца. Ага, ясна. На кінастужках. Ну, вось гэта самае. А чаму «Расамаха», у чым выбар такі, што гэта за пасыл? Да, у вашай версіі «Расамаха». Заўсёды ёсць пасыл. Ну, я з дзяцінства любіла кнігі всякие пра жывёл, пра нейкія там прыгоды, біянкі, і Джек Лондон, вось гэта ўсё, і напэўна і Джек Лондон, вось адкуль «Расамаха». Так, я думаю, што дзесьці з яго кніг я і з гэтым зверам пазнаёмілася. Ну, былі іншыя, там, типа «Спутнік следапыта», дзе там сляды і там, прабачце, фекаліі жывёл, і ты па іх можаш вызначаць, і гэта ўсё мне было дзіка цікава. Вось, і, значыць, і мяне ўразіў гэты звер чым? Тым, што ён можа бегчы фактычна, шмат дзён, фактычна там бегчы, не так хутка, як нейкі там звер іншы, якога ён пераследуе, але ён будзе бегчы, ён вельмі такі вынослівы, і ўрэшце той звер стоміцца, ён яго дагоніць і з'есць. Вось як. Вось, такі вось сэнс. І, значыць, гэта проста вобраз. Гэта жорстка. Ну, гэта, скажем, тут такая метафора больш, вось, тому гэта не... Я зразумеў. І вобраз Расамахі, ён сустракаецца ў адным вершы, які даў назву кнізе ўсё, і... Цікава параўнаць, відаць, калі ёсць такая магчымасць, ёсць натхненне пачытаць і уласнае. Добра, конечно. Вось. Глядзі, гэта дрыгва коціцца за мной, неабсяжная расамаха. У ёй пераварочваюцца глей і гной, бурбалкі балотнага паху. Яна коціцца павольна, а я бягу. І ногі, як з пружыны,
звіліся ў колцы, і хрыбет лазінай сагнуўся ў дугу. Дрыгва можа каціцца бясконца. А я бягу, брыняюць камяні на маіх касцях. Я выбіваю стогны з зямлі, што рыпіць і смягне. Я бачу, як калоціцца перада мной прасцяг, які распусціцца ў багне. Мая простая дарога ўсё адно круг, шчэрыцца на ўласнае нутро і нутром гырчыць. Я бягу, я хапаю паветра невядома з чыіх рук. Я бягу і абдзіраю імклівасць аб галлё і карчы. Мой бег, я сам, мы загайданая ладдзя. Я бягу так доўга, што ўжо не перайсці на крок. Я чую пах зямлі, чую хрып у грудях. Я чую, як сабе дарога разгрызае нутро. У вас Дякую, нешта вось вялікі. ёсць агульнае са шведскімі аўтарамі ось у Яны дапаўнялі. падачы. Да. Можа быць, просто я выбіраю такіх аўтараў, не ведаю, але менавіта вось нейкая тэма прыроды, прыроднасці, вось сапраўды вось тыя аўтары, каго я перакладаю, у асноўным вось гэта аўтары звязаныя нейкім чынам менавіта з прыродным светам, вось. Тому што ёсць гарадская паэзія, якая таксама вось вельмі у нас развілася апошнім часам. У мяне ёсць нейкія вершы таксама з гарадской тэматыкай, але яны ўсё адно сыходзяць кудысьці туды вось у прыроду, якая таксама прысутнічае ў горадзе ўсё адно. Зразумела. Вельмі цікава заўсёды акунуцца ў свет кніг, і вельмі складана потым выхадзіць з гэтага свету, мне здаецца. Ось некаторыя, я памятаю, напрыклад, там, здаецца, Носаў, ён з перакладаў пачаў, а потым пачаў працягваць справу. Не захочацца табе напісаць працяг мумітроляў? Ой, не. Это, напэўна, фанфікі, по-моему, называюцца. Розныя працягі пісаць. Ніколі не чытала, і пісаць нейкія працягі для мяне гэта абсалютна штосьці не маё. Ось, калі ўжо пісаць, то пісаць тое, што пішацца самое, сваё. А сваё вось для дзяцей, напрыклад? Для дзяцей, думкі, канешне, такія былі, таму што, лагічна, што я адчуваю сябе дзіцёнкам у нейкай ступені, у нейкім разуменні. Вось, але пакуль гэта ўсё як штосьці, што можа здарыцца, застаецца са мной, але не пісала пакуль для дзяцей. Хіба там некалькі вершаў напісала, але ўсё адно яны не ведаю, наколькі яны дзіцячыя. Фанфікаў, я зразумеў, не будзе такіх працягаў, але я мяркую, што працяг нашай сустрэчы калі-небудзь будзе, мы яшчэ вернемся. У мяне А вось у мяне яшчэ такое пытанне жыццёвае пра ганарары. Вы сказалі, што першы школьны ганарар за сачыненне, я так разумею, забрала аднакласніца. А вось сёння ці можа перакладчык добра жыць, годна жыць на ганарары? Гэта можа быць асноўнай працай? Не, я думаю, што не. Можа быць, ёсць нейкае выключэнне, пра якое я не ведаю. Ці калі там перакладаць на рускую мову, там гнаць нейкія там папулярныя кнігі, то можа быць. Але насамрэч перакладчыкі ў асноўным яны працуюць за нейкія капейкі, там ці нават за кнігі, і залежыць таксама ад выдавецтва, у каго якая палітыка, у каго якія магчымасці. На жаль, рынок беларускіх кніг, ён увогуле не мае такога аб'ёму, столькі чытачоў няма па-беларуску, які б чыталі. Гэта вельмі горка, таму што выходзіць усё больш цудоўных кніг, а чым больш будзе чытачоў, тым яшчэ больш іх можна будзе выпускаць. Не ўсё можна выдаць, што ты наперакладаў. Напрыклад, у мяне вось у шуфлядзе ўжо некалькі гадоў ляжаць там штук 8 кніг перакладзеных для дзяцей цудоўных, і больш я нават не перакладаю, каб не накопліваць гэта. Вось, канцэнтруюся на нечым тым, што я магу сама дазволіць сабе выдаць, там за нейкія свае сродкі, як я выдавала літанне. Вось, напрыклад, каб выдаць вось такую кніжку-карцінку,
з каляровымі ілюстрацыямі вялікага фармату, са шчыльнай паперы. Гэта ж вялікія грошы, гэта там некалькі тысяч, там, можа быць, 10 тысяч даляраў каштуе вось выданне такой кнігі. Вось, таму, безумоўна, тут важная падтрымка чытачоў, каб больш людзей хацелі даць сваім дзецям якасныя кнігі па-беларуску. А тое, што выдаецца у нас у Беларусі па-беларуску, яно насамрэч якаснае. У нас зараз перакладчыкі вельмі добра працуюць, вельмі якасна робяць працу. А электронная бібліятэка існуе, дзе можна набыць і паглядзець, бо зараз, канешне, ось гэта я таго ўзросту, які хоча час ад часу, хаця шчыра кажучы, большасць кніг зараз таксама чытаю, ужо нават у планшеце закінуў свой гэта самае у мяне, і ёсць чыталка, але у планшеце. І не шмат людзей і не шмат дзяцей будуць чытаць менавіта так кнігі. Я б сказала, што для дзяцей акурат, асабліва для меншага ўзросту дзетак. Зусім меншых, гэта карцінкі. Так, вось кніжкі-карцінкі, ці нават звычайныя кніжкі, але для дзетак пачатковай школы. Ім важна чытаць менавіта з паперы, і многія бацькі нават не дазваляюць ім нейкімі гаджэтамі карыстацца. Ужо калі там нейкія такія доўгія больш раманы, падлеткавыя, іх, на жаль, у нас пакуль не так шмат, але з'яўляюцца, то іх варта сапраўды выдаваць і ў паперы, і электронным выглядзе. І наколькі я ведаю, такое крышачку і практыкуецца, то бок выдаюць часам, значыць, кнігу на паперы, а потым, калі яна распрадасца, то ў электронным выглядзе. Калі яна супер добра ідзе, то могуць выдаць яшчэ папяровы наклад, яшчэ, а потым ужо, калі трошкі пачне згасаць, выдаюць у электронным выглядзе, каб нешта, што людзі куплялі, але ты ўжо не паўплываеш на тое, каб попыт быў вялікі. Гэта я ўжо як маркетолог тут разважаю. Я мяркую, што мы ўсё ж працягнем нашу размову, бо свет кнігі – гэта сапраўды вельмі такі вялікі свет. Пра яго можна распавядаць шмат і разважаць, і ёсць розныя меркаванні. На кожную кнігу некалькі меркаванняў, не толькі на ўсё гэта. Таму нам трэба развітвацца на сёння. Вельмі дзякуй за такую размову, вельмі дзякуй за уводзіны ў свет шведскай кнігі і сваіх уласных вершаў. А нам трэба паціху, пакрасе развітвацца. Так, будзем развітвацца абавязкова. Ёсць яшчэ такая добрая цытата, вось мне яна вельмі падабаецца, у Туве Янсен да свайго маленькага чытача яна звярнулася так. Вось калі ноччу табе страшна, то у залежнасці ад кампаніі можа быць ці страшна, ці чароўна. І вось я сёння таксама дзякую за цудоўную кампанію, за чароўны той свет чытання, свет кніг і твораў, і поўнасцю падтрымліваю Сяргея ў тым, што мы гатовы сустракацца, гатовы абмяркоўваць, і будзе яшчэ шмат цудоўных актуальных меркаванняў. Да нашых падпісчыкаў, да ўсіх, хто зараз глядзіць гэта відэа, я хочу таксама звярнуцца. Вось Алеся сказала пра тое, што вельмі важная падтрымка. Вось яна робіць гэтыя цудоўныя кнігі на беларускай мове. Зараз у сваіх каментарыях вы можаце падтрымаць яе, сказаць, наколькі гэта важна. Магчыма, вы чыталі, магчыма, вы знаёміліся, магчыма, вы чакаеце нейкую кнігу. Словам, дзяліцеся сваімі меркаваннямі ў каментарыях пад відэа. І, канешне, стаўце нам лайкі, калі мы вам не спадабаліся, Чаго гэта не спадабаліся? Ставце ўжо дызлайкі. Ставце лайкі. Але, канешне, чакаем лайкаў і каментараў. І падпісвайцеся ўвогуле на нашы каналы, падтрымлівайце нас таксама, нам гэта таксама вельмі важна. Вельмі важна. До сустрэчы. До сустрэчы. Шчасліва. Ідзем чытаць. Дзякуй вам. Дзякуй вам.